Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы гэтае абмеркаванне актуальных падзеяў, найперш беларуска-польскіх, польска-беларускіх, але не толькі, але і значна шырэй адносінаў з нашым экспертам. Дзякуй, што нарэшце дайшлі да нас. Палітолог, сябра управы Усходнееўрапейскага дэмакратычнага цэнтра Павел Казанецкі. Прывітанне, Павел. Добрый день, прывітанне. Павел, у нас з табой запланавана шмат тэмаў датычных менавіта апошніх падзеяў і таксама перспектываў развіцця адносінаў, ну твой погляд на іх беларуска-польскіх, але я хацеў бы трошачку паламаць сцэнар і пачаць з іншага, хаця мы таксама з табой гэтую тэму так троху паспелі абмеркаваць. Я пра тую праграму, тую заяву, якую зрабіў буквально вось днямі былы старшыня польскай разведкі Пётр Краўчык, які абсалютна нечакана у сваёй YouTube праграме. Дарэчы, я нагадаю, што ён быў кіраўніком польскай выведкі з 2016 по 22 год, і ён заявіў, я цытую, што Лукашенко мог перамагчы на выбарах 2020 года, што пратэсты супраць яго інспіравала Расія. Ну і далей ён заклікае польскія ўлады весці дыялог з рэжымам Лукашэнкі, каб адарваць вось Лукашэнку і Беларусь ад Москвы. Ну і вось как бы цытата про тое, што ён прапануе Варшаве зрабіць выбар альбо змагацца за каштоўнасці дэмакратыі і правоў чалавека, альбо знайсці мадэль супрацы з Беларусю, незалежнасць якой мае для Польшчы ключавое значэнне. Ось, я не ведаю, ці паспеў ты паглядзець саму праграму ў арыгінале спадара Пятра Краўчыка, але вось сыходзячы з гэтых цытатаў, якія ў цябе ўражанні? Наколькі вось гэтыя выказванні яны мэйнстрымныя у польскім грамадстве і палітыкуме? У польскім грамадстве думаю, што яны далеко не мэйнстрымныя, але калі паглядзець на тое, што адбываецца ў польскай палітыцы, то трэба памятаць, што у нас адбываецца змаганне двух палітычных лагераў, лагера, які звязаны з правымі сіламі і з сённяшнім прэзідэнтам Польшчы Навроцкім, а з другого боку польскім урадам. І тут я думаю, што ёсць две розныя канцэпцыі. Па-другое, трэба памятаць, што мы у змаганні паміж таксама двумя падыходамі, падыходам якога дагэтуль трымаецца Еўракамісія і Еўрасаюз, значыць, яны прызнаюць тое, што выбары ў 2020 годзе былі сфальсіфікаваныя, што перамагла спадарыня Ціханаўска, і адбываецца байкот сённяшніх уладаў і прэзідэнта Лукашенка. З другого боку маем пазіцыю Дональда Трампа, і я думаю, што тут якраз польскія правыя сілы, якія лічаць на падтрымку Спалучаных Штатах у бліжэйшых выбарах у Польшчы, якія будуць праз 1,5 гады, яны трымаюцца яго наратыву наконт адносінаў з Беларусю і падтрымліваюць тую ідэю дыялога з Лукашэнкам. Ну вот узгадваецца яшчэ, ну сцвярджае прынамсі вось былы кіраўнік гэтай спецслужбы про тое, што нібыта да 2020 года Беларусь рэальна і рухалася ў бок захаду. Скажы мне, як чалавек, які даўно і так пільна сочыць за беларускай палітыкай, за дзеяннямі Лукашэнкі і рэжыма, ты заўважыў, што яны сапраўды вот так вот вырашылі і там, ну можа не рашуча, але азіраючыся на Москву, але рухаліся ў бок захада? Ніколі Беларусь не рухалася ў бок захаду, но, скажем так, до 94-го году Беларусь можа шукала такой магчымасці, але з моменту, калі прэзідэнтам стаў Александр Лукашенко, з таго моменту Беларусь толькі зацішняла супрацоўніцтва з Расіяй, і Беларусь
і далей знаходзіцца пад сур'ёзным уплывам Масквы, каб не сказаць пад кантролем. Ненадарма на тэрыторыі Беларусі знаходзіцца расійская армія, якая мела магчымасць хаця б у 22 годзе увайсці в Украіну з тэрыторыі Беларусі. І гэта не настолькі памянялася. Лукашенко заўсёды шукаў кантактаў з Захадам, бо ж з прагматычнага пункту гледжання, каб знаходзіць іншыя крыніцы фінансавання і каб мець грошы на утрыманне сваёй гаспадаркі, на яе развіццё. І хіба такі сцэнар і сёння. Я не думаю, што любыя заходы, якія робяць сёння Спалучаныя Штаты, могуць сапраўды Лукашенку перацягнуць на захадні бок, таму што занадта шчыльныя сувязі з Масквой, і вайсковыя, і эканамічна, і практычна Беларусь без расійскіх грошаў не ў стане далей існаваць як дзяржава. Усё ж таки, давай, можа быць, трошку закрываючы гэтую тэму, усё ж таки падавалася, калі такі чалавек, мала таго, што ён раскрывае сакрэты дзеяння спецслужбаў, нейкія таямніцы дзяржаўныя, як там сябе паводзіў міністр замежных спраў Сікорскі, той же самы, там іншыя. Ладно, гэта пакінем, але вось гэтыя наўпроставыя заклікі зараз аднавіць супрацу з Лукашэнкам, перагарнуць старонку, умоўна кажучы, і гэтак далей. Здавалася, павінны былі выклікаць, скандал. Але нешта ціха і спакойна. Чаму? Добрае пытанне. Я думаю, што таму, што Польшча хоча утрымліваць добрыя сувязі са Спалучанымі Штатамі і будзе глядзець на палітыку Трампа. І пакуль ёсць такая палітыка амерыканская адносна Беларусі, нават калі ўрад супраць гэтай палітыкі, ён не будзе громка высказвацца. Трэба таксама звярнуць увагу, што адна з самых вялікіх сёння праблемаў польскага дыскурса палітычнага гэта якраз тое, што нават міжнародная палітыка і замежныя адносіны сталі часткай унутрышняга палітычнага дыскурсу і палітычнай гульні. І можа гэта разумна, што якраз такія моменты, в якіх ёсць вельмі моцна непаразуменне і іншае мышленне пра замежныя справы, все ж таки большасць палітыкаў ураду маўчыць. Яны будуць дыскутаваць наконт адносінаў з Еўрасаюзам, але адносіны з краінамі, якія па-за Еўрасаюзам, хутчэй за ўсе лепш прамаўчаць, чым вывесці вострую дыскусію на вонкі. Ну так, але глядзі, ёсць такі цікавы і нават крыху смешны момант, калі вось былы кіраўнік спецслужбы выведкі, калі зайшла размова пра ўсё ж такі расійскі ўплыў на пратэсты 20-го года, ён, кажучы пра тое, што каардынатарамі пратэстаў у 20-м годзе быў блогер нехта, кажа, што варта было б запытацца, а ці не кіравалі блогерамі расейцы. Ну, то бок, вось ёсць рэдакцыя канала нехта, якая знаходзіцца ў Варшаве, якая как бы не хаваецца, вядома, дзе яна знаходзіцца. Вот ёсць кіраўнік спецслужбы, выведкі на той момант, вот калі сумневы там ці падазрэнні ёсць, праверыць ты на той момант не мог, да расейцы маюць, не маюць дачынення, як яны ўплываюць на нейкую там чалавека, структуру, арганізацыю, якая знаходзіцца ў Польшчы. То бок гэта што, твоя профнепрыдатнасць тут сам прызнаўся ў ці што? Гэта спроба перавесці стрэлкі ў другі бок. Я все ж таки лічу, што
polskie służby mieli świadomość tego, co robić nie chce i думаю, że tak samo było zaciekawienie u tym, kap u Białorusi odbyliśmy te protesty. Można dyskutować, kto kierował tymi protestami, można dyskutować odkul i kto podtrzymywał kandydatów, jakie szli na te wybory i szukać tam rosyjski śled i rosyjskie groszy. Ale nie lga skazać, że Polska nie rozumiała tego, co robić nie chce, albo co robić blogery, jakie pracowali z terytorii Polski. Ну і давай да тэмы, якую я ў прынцыпе хацеў зрабіць асноўнай нашай размовы, але так атрымалася, што мы ўсё адно вось праз гэтую сітуацыю з былым кіраўніком польскай выведкі на яе выйдзем. Гэта размова пра вызваленне Анджэя Пачобута. Але Краўчык рассказывае, што польскія спецслужбы кантактавалі з лукашэнкаўскімі спецслужбамі увесь час. Там і у яго падчас яго працы у тым ліку, я думаю, што і зараз кантактуюць, і ў гэтым няма нічога дзіўнага. Тут гэта ні ў віну, ні прэтэнзія, кантактуюць і спецслужбы там Украіны з лукашэнкаўскімі і Літвы, думаю, і ўсе астатнія. Это нармальная з'ява. Але ён піша, што ў траўні 21 года, калі удалося вызваліць беларускіх турмаў і вывеслаць у Польшу 3 настаўніц польскай мовы, ён меў размову з Вакульчыкам, кіраўніком лукашэнкаўска КДБ, і цытата: «Тады ж мы атрымалі прапанову, што ў Польшчы могуць перадаць і Пачобута. Але Пачобут гэтага не хацеў. Умовай быў выезд з Беларусы. Беларусы разумелі, што калі, ну, рэжым маецца на ўвазе, што калі Пачобут застанецца ў беларускай турме, гэта будзе псаваць адносіны з Польшчай. Яны хацелі аддаць нам Пачобута, каб не псаваць адносінаў, але Пачобут быў супраць». Ну, то бок Пачобут быў супраць, і яны сказалі: ну, што ж мы можам зрабіць? Мы ж вот ён же супраць, ён не хоча, мы яго не можам вызваліць, бо ён не піша прашэнне о памілаванні, мы не можам яго выслаць у Польшчу, бо ён хоча застацца ў Беларусі. А потым раз, і неяк вот по-ранейшаму Пачобут і не пісаў, і не хацеў, але апынуўся ў Варшаве. Што змянілася? І як ты ввогуле ацэньваеш усю гэтую сітуацыю з вызваленнем? Па-першае, калі хтосьці са спецслужб, быўшы ці сённяшні супрацоўнік, робіць nejakie публічныя заявы, то ён іх робіць таксама ў пэўных палітычных мэтах, альбо, я бы сказаў, мэтах, якія маюць на ўвазе спецслужбы. Якія тут мэты, нам ciężko сказать i nie wiedajem, dlaczego wся гэта wskazywanie, wесь гэты матэрыял. I wielmi składana w suvязі z tym jego komentować. Z drugiego boku, co dotyczyć Paczobuta, na pewno гэта ważne, że on stawił wielmi mocno na to, jak nie prosić pomiłowania przed Łukaszenką. I точно гэта był taki moment, dla jakiego nie chciał Łukaszenka raniej podpisywać jego wyzwolenia. Ci Poczobut był tu jakim głównym argumentem u polsko-białoruskich odnosinach, w sensie, że białoruskie władze chcieli wygrać polityczne coś od Polski. Może być, chociaż ja wciąż taki liczę, że сегодня i stosunki polsko-białoruskie, i stosunki litowsko-białoruskie, jany jest elementem szerszej geopolitycznej gulni, jaką сегодня wiedzą Zjednoczone Sztaty. I to nie był tylko element polskiej polityki. Kalib naprawdę to zależało tylko od dialogu polsko-białoruskiego. Ja думаю, że Łukaszenka, że Пачобут byłby już raniej wyzwolony. I wciąż taki tak samo warto zwrócić uwagę na to, że w obmienie, jaki odbył się, byli tak samo wydane rosyjskiemu i białoruskiemu boku osoby ważne polityczne dla tego boku. Tomu to prosto był taka aposznia kropka nad procesem, jaki już odbywa się pełny czas obmienu, скажем tak, plennymi. I
адтуль якby гэта з'ява, я бы не шукаў таго, што былі ніякія магчымасці вызваліць пачабута раней. Думаю, што не. Тым не менш, глядзі, калі Польшча напрыканцы мінулага года адкрыла памежныя пераходы, все адразу пачалі казаць: ну вось, нарэшце дамовіліся, хутка чакаем пачобута на волі. Прайшоў месяц, прайшоў 2, Анжэ застаецца ў турме. Тады зразумелі, што ну можа, відаць, дамоўленасці не было, але Польшча зрабіла першы крок, каб прыблізіць гэтую вот вырашэнне гэтай сітуацыі. Калі зараз пачобут все ж таки выйшаў на волю, мне ізноў пачалі казаць, што все ж таки такая дамоўленасць была. Яна там троху атрымалася нейкая затрымка, але гэта ўсё у межах ад першасных дамоўленасцяў, якія былі перад адкрыццём гэтых памежных пунктаў. Як ты глядзіш, былі, не былі? Зноў, я не ёсць урадовым экспертам, а тым больш я не удзельнічаў в ніякіх перамовах паміж Польшчай а Беларусю. Я думаю, што так, гэта шырэйшы працэс, але трэба звярнуць увагу, што все гэтыя каментары, пра якія ты зараз скажаш, гэта каментары, якія вынікаюць з нашых спадзяванняў, з нашых чаканняў, з нашых мараў, а не з прагматычнага пункту гледжання гэтых перамовін. І тады, калі былі адчыненыя гэтыя пераходы, беларускія ўлады тады звольнілі 2 ксяндзоў, і трэба таксама польскіх ксяндзоў, якія служылі на тэрыторыі Беларусі, і трэба памятаць про тое, што Лукашенко весь час бере новых пленных, новых палітвязняў, каб мець гэты матэрыял для абмену. Я думаю, што проста пачобут быў такім самай первай у гэтым короне перамоваў, і проста жест адчынення гэтых межаў быў недастатковы для таго, каб гэты абмен адбыўся. Ну і аказалася, што сапраўды гэты абмен, думаю, адбыўся такімі самымі важнымі асобамі і для расійскай і беларускай разведкі. Плюс тут такая сімвалічная постаць, як постаць расійскага археолога, які нелегальна працаваў на тэрыторыі Крыма. Гэта справа, якая была публічна, і якую можна было б звязваць з рангай публічнасці справы пачабута. Ведаеш, вот для мяне аргументам на тое, што наўрад ці была нейкая ўжо канкрэтная дамоўленасць, мы адкрываем пераходы, вы вызваляеце пачобута паміж Мінскам і Варшавай, стала не тое, што яго не вызвалілі там праз пару тыдняў ці месяц, а тое, што, вот як сказаў Трамп буквально пару дзён таму, што гэта вызваленне, как бы працэс быў запушчаны, і Амерыка, ЗША далучыліся да гэтага працэсу пасля наўпроставага зварота прэзідэнта Польшчы Караля Навроцкага з просьбай дапамагчы вызваленні пачобута да прэзідэнта Трампа. То бок толькі пасля Трампа нешта зрушылася з месца. Я згодны, я ўжо раней гэта сказаў. Я лічу, што гэта частка сапраўды працэса, які запусцілі Спалучаныя Штаты, і гэта не звязана з польска-беларускімі адносінамі. Я зразумела, што гэты працэс на іх уплывае, але Польшча мае тут вельмі слабыя магчымасці перамоваў, і сапраўды рашэнне, як па мне, адбываецца не на ўзроўні Лукашэнкі, а зноў гэта перамовы, якія адбываюцца паміж Вашынгтонам а Масквой. Вось, дарэчы, я ізноўку зачаплюся за твае словы. Ты сказаў, што гэта не вынік беларуска-польскіх адносінаў, вось гэтае вызваленне. Калі гэта так, то да чаго мы прыходзім? Адразу пасля вызвалення пачобута пачалі гучаць словы пра тое, што ну вось працэс пачаўся, зараз паціхонечку наладзяцца, можа быць, але спадзяемся на гэта, нейкія палітычныя, эканамічныя, ці праз эканоміку, а ўжо і палітычныя пытанні нейкіх так пацяплення адносінаў паміж Варшавай і Мінскам. Атрымліваецца, што не?
Я думаю, что все może być. My już zobaczymy to, że jest pełne gesty i z boku Litwy, jaka będzie iść do odnowienia różnych ekonomicznych odnosinów z Łukaszenką i z Białorusią. Może być, że to odbywa się pod wpływem Społeczonych Stanów i związana z wywozem białoruskich kali na zamierze. Či tak odbudется у Польшчы паглядзім. Я смеяўся, калі пабачыў загаловак нашай сустрэчы і пабачыў, што тэмай нашай размовы будзе цягнік Варшава-Менскі, аднаўленне ягонага курсу і падумаў, ну так, да гэтага зараз зводзіцца польска-беларуска палітыка. Гэта самыя сур'ёзныя палітычныя праявы польска-беларускіх адносінаў. Цягнік, які працаваў в савецкія часы, які ездзіў таксама пасля перастройкі ў Савецкім Саюзе і якім я шмат гадоў таксама падарожнічаў у Менск. No chyba гэта таксама świadczyć пра тое, які ёсць узровень сёння польска-беларускіх эканамічных адносінаў і гэтай палітыкі. Калі сапраўды глядзець на тое, ці ён будзе адноўлены ці не, то можем толькі сказаць, распіска цягнікоў у Польшчы будзе мяняцца 13 чэрвеня. Я не думаю, што тады адбудзецца гэта змена, таму што гэта вымагае таксама змены міжнароднага раскладу. І гэта адбываецца заўсёды на пераломе аднаго і другога года, гdzieś у снежні. No ja думаю, што проста гэта сімвол таго, як слабыя сёння гэтыя адносіны польска-беларускія. З аднаго боку, як бы, я не сумняваюся, што ёсць размовы, ёсць кантакты так паміж службамі, но трэба памятаць, што і Польшча, і Беларусь увесь час маюць дыпламатычныя адносіны, маюць сваіх паслоў, маюць сваіх маюць свае кансулаты. Гэтыя адносіны маюць паніжаны статус, але все ж такі яны адбываюцца. Але гэта і так на сённяшні дзень не ўплывае на клімат гэтых адносінаў, і все ж такі забор, які стаіць на мяжы, ён ёсць сімволам сапраўдных працэсаў, якія адбываюцца паміж нашымі краінамі. Ну, ось бачыце, сапраўдны эксперт адказны, калі пачытаў загаловак, палез на сайты чыгункі, там урадавыя сайты, праверыць, ёсць якія-небудзь анонсы змене будучых раскладаў цягнікоў. Атрымліваецца, нема. Слухай, вот выйшаў уже ж буквально пару дзён таму на публіку так званы міністр замежных справаў Лукашэнкі Рыжанкоў, які сказаў, ну вот так склалася. Ну, то есть яны не хотели адмыслова нічога для этого не рабілі, но так склалася сітуацыя, што зняліся ўсе спрэчныя пытанні, якія выставляла Польшча у дачыненні да рэжыма. Вот цяпер няма. Цяпер вот давайте мяч на баку Варшавы. Як зыграе гэтым мячом Варшава? Цікавае пытанне. Я думаю, што Варшава найперш сапраўды падумае, якія будуць карысці эканамічныя з гэтага. Мне больш непакоіць тое, што ўвесь час самай галоўнай праблемай ёсць абмежавана колькасць візаў, якія Польшча выдае для беларускіх грамадзянаў, і што сапраўды нічога невінныя беларускія грамадзяне не маюць магчымасці прыезду ў Польшчу. І вось гэты, я не ведаю, ці гэта вынікае са страху перад развіццём агентуры беларускай, расейскай на тэрыторыі Польшчы, ці гэта вынікае проста з таго, што з нашых внутрішніх канфліктаў паміж пісам а платформай, што зараз урад не гатовы выдаваць больш візаў, але гэта для мяне ёсць больш важным сімволам вось гэтых адносінаў, чым сам цягнік, пра які мы размаўляем. То бок, з аднаго боку, цягнік большы паказчык узроўню адносінаў, там, чым эканамічныя і палітычныя сувязі, а візы і вось такія межчалавечыя адносіны
это яшчэ большы паказчык, а ён зараз таксама ну так на даволі нізкім узроўні, не скажа, што на нулі, візы ўсё ж таки выдаюцца, але на нізкім узроўні. Ale колькасць гэтых візаў ёсць chyba 5 раз менша, чым была раней. Гэта сапраўды вельмі вялікі спадак і чэргі каб запісацца на выдачу візы сапраўды ёсць вялікія, вельмі цяжка туды патрапіць. І трэба памятаць таксама, што гандаль паміж Польшчай а Беларусю быў вельмі важным элементам хаця б адносінаў на самой межы паміж Беласточчынай а Гарадзеншчынай. Ну і сёння гэтыя адносіны практычна ў заняпадзе. Слухай, а ўсё ж таки што можа змяніць тую сітуацыю? Ці з аднаго, от глядзі, ёсць некалькі чыннікаў. З аднаго боку, вось вы узгадалі, што на Літву, як прызнаўся міністр замежных спраў Літвы, пачынаюць ЗША ціснуць у пытанні транзіту праз тэрыторыю Літвы беларускай калійкі. То бок ЗША ўсё ж таки зацікаўленая, каб Лукашенко, каб Беларусь было ну неяк так вернутая ў гэтую такую, выйшаў са сваёй ізаляцыі. Польшча нейкім чынам далучыцца да гэтага працэсу, ці не можа быць зараз, што Трамп будзе ціснуць і на Наўроцка, на ўрад Польшчы, што ну давайте тут как бы мы ж тут займаемся працэсам пашырэння адносінаў, адцягвання Лукашенко ад Крымлі, так давайте і вы далучайцеся да гэтага. Польшча далучыцца пасля выбораў. Значыць, яшчэ нам трэба чакаць 1,5 гады. Я думаю, пасля выбораў у Польшчы? У Польшчы, так. Я думаю, што сёння ўрад не будзе гатовы паднімаць гэтую тэму. Я думаю, што яна можа быць элементам такой палітычнай ігры ў час выбораў. Ужо на сённяшні дзень адносіны з Украінай, падтрымка Украіны ёсць гэтым элементам, і я думаю, што дыскурс наконт Украіны будзе такім важным элементам выбораў у парламент. І думаю, што урад спецыяльна будзе устрымлівацца ад высказыванняў і ад змены гэтай палітыкі да выбораў, каб не атрымаць удару з боку правых сілаў. А трэба памятаць, што в час у ПiSу палітыка змянялася. Яна спачатку была настроена на добрыя адносіны, на пабудову эканамічных адносінаў з Лукашэнкам, і калі гэта не атрымалася, урад Моравецкага зарганізаваў вялікую праграму падтрымкі дыяспоры беларускай і палітвязняў. А сёння радыкальна змена гэтай паставы можа даваць дадатковыя аргументы палітычныя для выбарчай кампаніі праз 1,5 гады. І калі, скажем, у выніку гэтай выбарчай кампаніі, ну, скажем, значную колькасці большасць атрымае платформа, то яны адразу ну как бы пастараюць, ну адразу не адразу, але пачнуць змяняць знешнюю палітыку дачыненняў з Мінскам. Я думаю, што неважна, хто выйграе гэтыя выборы, гэта палітыка можа мяняцца. То бок неважна, платформа ці нават ПiS. Так. Але чаму? Вот ястрабы, хадзілі ястрабамі пісаўцы, а зараз... Колькі разоў тыя ж самыя палітыкі мянялі сваю пазіцыю адносна Беларусі. Колькі разоў Польшча то намагалася будаваць эканамічныя адносіны. Былі за часоў ураду платформы ідэі, каб Кульчык інвестоваў в электрастанцію у Беларусі, а з другого боку пасля Сікорскі быў абскарджаны ў 2010 годзе фінансаваннем за фінансаванне апазіцыі, удзелу апазіцыі ў выборах. Таму я думаю, што гэта не залежыць ад польскага ўраду, а ўсё ж такі залежыць ад кон'юнктуры, ад палітычнай кон'юнктуры. І, на жаль, гэта вынікае з таго, што Польшча не мае абдуманай доўгатэрміновай стратэгіі ўсходняй палітыкі. І в залежнасці ад міжнароднай кон'юнктуры будзе мяняцца таксама пазіцыя адносна Беларусі.
Незалежна ад таго, хто будзе пры ўрадзе. Я гэта пачуў, я адзначыў для сябе, і гэта для мяне, ну как бы працяг тады пытання. Усё ж таки у такім выпадку, што чакае беларускую дыаспору, што чакае структуры беларускіх дымсілаў, якія знаходзяцца у Польшчы. Мы памятаем, калі там яшчэ до 2020 года міністр замежных спраў тагачасны Польшчы быў у Мінску, там я быў на этой прэс-канферэнцыі, якую ён сумесна с Макеем ладзіў, але тады кулуарна, наколькі нам расказалі, шлі размовы, Мінск патрабаваў ад Варшавы, ну глядзіце, мы ж тут как бы добрыя адносіны, мы ж ужо сябры, давайте закрывайте Белсад. Чаго чакаць цяпер? Я бы чакаў той же самай пазіцыі, Белсад тады не быў зачыняны. Калі ён будзе зачыняны, то точна не з увагі на тое, каб будаваць добрыя адносіны з Лукашэнкам, а зноў з увагі на ўнутрышнюю польскую канюнктуру палітычную. Я бы не шукаў ніякай пагрозы для беларускай дыяспоры на тэрыторыі Польшчы. Больш думаю, што на сітуацыю беларусаў у Польшчы ўплывае агульная палітыка адносна мігрантаў, праблемы з абмежаваннем зараз доступу до статусу беженца, з абмежаваннем доступу до охраны міжнароднай. Я бы тут шукаў якраз праблемаў, чым зноў в адносінах з Беларусю. Все ж таки палітыка адносна дыяспоры гэта пытанне перадусім внутрышняй палітыкі, а не палітыкі замежнай. Прынамсі заўсёды такая была пазіцыя Польшчы, і не думаю, каб яна мела мяняцца, таму таксама яшчэ трэба памятаць, што паколькі сёння адбываецца хваля выездаў беларусаў з Літвы ці з Грузіі, якая звязана з нарастаннем антыбеларускіх настрояў у гэтых краінах, то у Польшчы стаўленне да беларусаў ёсць пазітыўнае і, думаю, доўга яшчэ застанецца пазітыўнае. І не думаю, каб спецыяльна адносна беларусаў была тут зроблена nejaká адмоўна рэпрэсіўна палітыка палітычна. Яшчэ раз скажу, думаю, што гэта больш звязана з внутрішнімі працэдурамі, чым з адносінамі з самым Лукашенко. Калі казаць пра агульную магчымую змену адносінаў Еўрасаюза з Мінскам, я вот бачыў звароты былых палітвязанак, там і Марыны Золатавай, і Андрэевай, і Мары Калеснікавай, дзе яны звяртаюцца, ну, найперш, безумоўна, да ЗША адміністрацыі Трампа, што, маўляў, не спыняйце свае намаганні, рабіце ўсё, каб вызваляць палітвязняў, але ў той жа час яны звяртаюцца і да Еўрасаюза. Маўляў, далучайцеся да гэтага працэсу. Як лічыш, далучацца? Маю надзею, што не. Я все ж таки лічу, што памягчэнне адносінаў з Лукашэнкам не палепшыць сітуацыі палітвязняў у Беларусі. Я таксама лічу, што все гэтыя заклікі, яны больш звязаны з эмацыйным станам гэтых асобаў. Не хачу казаць, ці хтосьці тут супрацоўнічае з рэжымам, бо гэта ўжо вельмі сур'ёзныя паклёпы. Але я бы сапраўды спісываў на пытанне эмацыйнага стану гэтых асобаў. І калі думаць палітычна, Еўрасаюз нічога не выйгрывае на тым, што палепшыць гэтыя адносіны з Мінскам. Лічыць таксама на тое, што Беларусь можна адарваць праз простыя жэсты, гэта не так. Гэта вымагае вялікіх інвестыцыяў фінансавых, гэта вымагае вялікіх пытанняў змены палітыкі, бяспекі. І не так проста будзе змяніць сітуацыю геапалітычную в адносінах беларуска-расейскіх. Гэта змена магчыма толькі калі адбудзецца сама змена ў Маскве.
Павел, а может быть все прасцей, Евросоюз не далучаецца до гэтага вот амерыканскага трека, ну найперш таму что Евросоюз непаваротлівы, ну не можа ён нешта зрабіць. Ну Трамп паслаў Коул дамовіўся, прыехаў, сказаў, мы дамовіліся. Трамп кажа, тут дамовіліся, давай Конгрэс здымай там, ці там хто там у іх там здымай вот гэтыя санкцыі. Ды, ну добра, давай здымем. А Евросоюз, ну умоўна там поедзе Сікорскі, накіруюць яго ад Брусселя. Едь, дамаўляйся. Ён прыехаў, дамовіўся там пра чым-небудзь, умоўна кажучы, там ці з Рыжанковым, ці з самім Лукашенко, прыязджае ў Бруссель, і тады што, у Брусселі сядаюць і кажуць, давайте-ка збірайцеся ўсе 27 краінаў і вырашаем, згодныя мы з тым, пра што дамовіўся Сікорскі ці не. Гэта слабасць дэмакратіі, і пра гэта мы павінны памятаць, ці мы жывём в краінах моцных лідараў, ці в краінах, дзе абавязваюць дэмакратычныя працэдуры. Так, Еўракамісія і Еўрасоюз, ён незваротлівы, і ён сапраўды змяняе палітыку доўга. Ну, але, можа, дзякуючы таму введзеныя санкцыі супраць Расіі, яны будуць працаваць доўгатэрмінова, і яны змусяць таксама до змены галоўнай справы, якая датычыць нашай рэгіёну, значыць спынення вайны. І давайце глядзець таксама на пытанне адносінаў з Лукашэнкам з пункту гледжання таго, што ён выбраў пэўны бок у гэтай вайне. Нават калі хтосьці кажа, што ён прымае нейтральную пазіцыю, гэта не так. От ты кажаш про тое, што спадзяванні на санкцыі, якія доўгатэрміновай перспектыве спрацуюць і прымусяць там і Расію найперш, а следам і Лукашенко неяк там адмовіцца ад вот этих сваіх планаў. А з другого боку, я так разумею, Польшча там как бы, ну можа мае на ўвазе гэты ўплыў, але думае і ў іншым накірунку, заявіўшы про тое, што плануе стварыць самую моцную, самую вялікую армію ў Еўропе. Ну і ж гэта ж як бы і впісуецца в гэты трек, мне так здаецца. Все ж таки для Польшчы пытанне абароны самае галоўнае. Так, Польшча, як і Беларусь, мы знаходзімся ў гэтым, а не іншым месцы, значыць, знаходзімся в зоне памежнай, паміж рознымі цывілізацыямі, паміж рознымі палітычнымі і эканамічнымі інтарэсамі, рознымі сферамі гэтых інтарэсаў. І гэта можа быць так пазітыўным, як і чыннікам, які можа быць тым чыннікам, які ўплывае адмоўна на гэту сітуацыю. Сёння пры так глыбокім канфлікце, які адбываецца, зброя гэта адзіны адказ на гэту сітуацыю. Я думаю, што таксама гэта разумее і Лукашенко. Не надарма ён пачаў казаць пра тое, што трэба ствараць беларускую армію. Я не ведаю, якія ён мае на гэта фінансавыя рэсурсы, але ён таксама разумее, што момент таго, што Беларусь будзе нейтральнай краінай, якая не будзе прымаць удзелу ў збройных канфліктах, якая не будзе развіваць армію, гэта ўжо пазадзі, гэта палітыка ўжо закончылася, і зараз сапраўды трэба прымаць жорсткія рашэння. Такая, як гэта любіць казаць Роза Турарбекова, секретарызацыя адбываецца, такая паўсюдная і ва ўсім. Добра, давай на завяршэнне. Не можам абысці, а тым больш, што ты ўсё ж такі сочыш не толькі за тым, што адбываецца на беларуска там польскім палітычным і геапалітычным фронте, але і вакол у свеце. Чаго для нашага рэгіёна можна чакаць, ну калі ўвогуле неяк паўплывае на тое сустрэча Трампа і Сі? Вот гэтыя амерыкана-кітайскія перамовы. Гэта адно з самых важных для нас пытанняў, таму што сапраўды лічу, што адзіны, хто мае сур'ёзны ўплыў на Расію, каб яна спыніла вайну, гэта Кітай. Гэта датычыць так эканамічных адносінаў расійска-кітайскіх, як і самай палітыкі. Все ж таки Кітай, які увесь час стаі на пазіцыі, што ён не будзе падтрымліваць
развіцця вайсковага Расіі, то все ж таки большасць запчастак для расійскай арміі сёння гэта проста пакупкі у Кітаі. Правда, не непасрэдна зброі, але элементаў, якія для прадукцыі гэтай зброі выкарыстываюцца, перадусім электронных элементаў. І ад Кітая тут залежыць вельмі шмат. Я думаю, што зараз сапраўды наш рэгіён ёсць таксама як бы часткай адносінаў звязаных з вайной в Іране. Гэты канфлікт ужо стаў глобальным канфліктам. І тут трэба чакаць таго, што адбудзецца пэўны кампраміс паміж Кітаем а Спалучанымі Штатамі, дзе якраз абедва гэтыя канфлікты будуць на павестцы. Які будзе вынік, я не ведаю. Не зразумела яшчэ тое ж, якая ёсць сапраўды пазіцыя самого Трампа, наколькі яна моцна, бо все ж таки ён траціць сваю пазіцыю ў Штатах, і ад гэтых перамоваў будзе залежыць таксама як бы дальнейшае развіццё і то, што магчыма, які магчымы вынік гэтых перамоваў. А як лічыш, увогуле, ці не атрымаецца так, што вот зараз сустрэліся два такіх сур'ёзных дзядзькі, парышаюць, падзялілі увесь свет паміж сабой, і як это на нас паўплывае? Я думаю, што гэта ўжо немагчыма. Калі ўвогуле будзе даходзіць да такіх адносінаў в міжнародным праве, то гэта яшчэ вымагае вельмі шмат пераменаў. Так, мы маем сітуацыю, в якой не працуюць ужо гарантіі бяспекі ООН. Гэта ўжо прошлый этап, але, напэўна, сёння свет не ёсць настолькі біпаларным, каб дамова двух краінаў магла вырашыць усе адносіны. Таксама, як мы бы не лічылі, што Еўросаюз мае вельмі слабую палітычную сітуацыю, палітычную пазіцыю на глобальнай сцэне, то з другого боку мае вельмі моцную эканамічную пазіцыю. І точна Еўросаюз не будзе прадметам вось торгаў паміж Кітаем а Спалучанымі Штатамі. Это яшчэ не той этап, і я не думаю, альбо спадзяюся, што не дойдзе ўвогуле да такого падзелу свету, які быў у час халоднай вайны. Я таксама спадзяюся. Дзякуй вялікі. Ну, троху суцешыў, троху насцярожыў, троху расчараваў сваімі прагнозамі наш госць, палітолог і сябра ўправы ўсходнееўрапейскага дэмакратычнага цэнтра Павел Казанецкі. Дзякуй вялікі, Павел. Дзякуй вялікі. Подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио. Павел абяцае перыядычна заходзіць до нас у госці і інфармаваць вас і нас пра асноўныя падзеі, тренды, эсэнсы і ўсё астатняе, што адбываецца найперш у польска-беларускіх адносінах, але і не толькі. Таму, калі ласка, шэр, падабайка, ну і каментар, калі ласка, ад вас, а мы будзем працаваць для вас. Да сустрэчы, жыве Беларусь.